Сёлета ў стабілізацыйны фонд Брэсцкай вобласці плануецца закласці 2400 тонн бульбы і 3750 тонн іншай гародніны. Садавіны павінна быць закладзена 1650 тонн. На сённяшні дзень план па закладцы бульбы выкананы на 80%, гародніны пакуль на 50%, а садавіна закладзена на 90%. Уся прадукцыя айчыннай вытворчасці, большая частка з Брэсцкай вобласці. Там фонд закладывается, и мы его формируем для потребностей торговых организаций в межсезонный период, дабы имели возможность они подтариваться и реализовывать данную продукцию уже через свои розничные торговые объекты. У нас в области потребность торговых организаций составляет порядка на картофель порядка 10-12 тысяч тонн, овощей там 14, 15, 16 тысяч тонн. Асноўныя закладчыкі ў Брэсце аблспажыўсаюз каля 30% і прадпрыемства плодаагародніна 40% ад усіх запасаў. Апошняе выканала збор бульбы, цыбулі і буракоў у поўным аб'ёме. Гэта каля 11 тонн. Зараз прадпрыемства працуе па закладцы капусты і моркву, якую плануюць выканаць да 25 кастрычніка. Чтобы сохранить этот продукт, а мы его всегда считаем живым продуктом, конечно, нужны специальные условия. Это требует больших и денежных вложений. У нас все овощи и фрукты хранятся в холодильных специальных камерах, где поддерживается температурно-влажностный режим. Для каждого овоща он свой, специалисты контролируют, ведутся журналы, поэтому эта работа проводится у нас всегда на хорошем уровне. Сёлета якасць прадукцыі на павышаным кантролі. Створана камісія Брэсцкай інспекцыі дзяржстандарту, якая аглядае садавіну і гародніну на прадмет адпавядання тэхнічным рэгламентам мытнага саюза. Увогуле поўнасцю закладку садавіны і гародніны плануецца завяршыць да 10 лістапада. А ў жыхароў вобласці ёсць магчымасць зрабіць уласныя запасы на зіму на восеньскіх кірмашах да канца наступнага месяца. Тацяна Ігнатавец, Анастасія Цыкун, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія Брэст.